Каю! Пата! Слоня! Лула! Сонечка! Покайо! Супер Покайо. Ось і Покайо. Вітаю, Покайо. Покайо? Покайо. Не, Что не Покайо? не покайо. Ти не Покайо? Тады хто ти такі? Ці хтось із вас падкажа мне, кім Покайо стаў сёння? Я супергерой! О, зразумеў. Плашч, літара на кофце. Ты супергерой! Супер Покайо! Супер покайо! Ой-ой! Ого, ты сапраўдны супергерой, Покайо! Пата, по-моему, Покайо хоча, каб ты пагуляў з ім. Супер покайо и супер пата! Скажы, якой будзе першая місія супер Покайо? Супер покайо дапаможа сябрам! Якая фантастычная ідэя! Ого, супер Покайо выкарыстоўвае свой суперзрок, каб знайсці тых, каму трэба дапамога. Сонечка захрасла! Захрасла? Я не ўпэўнены, што яна праўда. Разумееш, Пата, Покайо супергерой. Ён ведае, што робіць. Супер покайо! Заўважыў, што яшчэ камусьці трэба дапамога. Луле. Супер покайо! Ну, мне здаецца, што слоня проста адпачывае. Не! Слоня захрасла. Супер покайо! Супер покайо!
Не, слоня, мне здаецца, пакаё проста хацеў. Зразумей, пакаё проста гуляўся ў... Ох, пата, па-мойму, цяпер пакаё адчувае сябе зусім не супер. Можа, яго трэба падбадзёрыць? Пата? О, пата захрас у капелюшы! Ратуйце, ён не бачыць, куды ідзе! Я ўпэўнены, што недзе ёсць нехта, хто дапаможа пата. Ці хтосьці з вас ведае, хто можа дапамагчы пата? Супер пакаё дапаможа! Малайчына пакаё. Гэта быў сапраўдны супердзень. Віншую пакаё. Бывайце, да сустрэчы. Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Лявону Спірыдонаву, Валерыю Мяцельскаму, Сергею Еніну, Мацею Маланцы-Ялінева-Яйковым, сям'і Анфімавых, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне і ўсім фундатарам за падтрымку. Ha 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 ha!